Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць мы гэтае будзем с нашим гостем, амерыканістам. Ну і вось тут, я так разумею, мне давядзецца скараціць тое прадстаўленне, якое я звычайна ужываю, тому что больш Антон Пянькоўскі, які у нас зараз на сувязі, не з'яўляецца дарадцам агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Прывітанне, Антон, так? Вітаю, гаспадар Зміцер, вітаю паважаных слухачоў, гледачоў, і так, сапраўды, гэта так. А што здарылася? Вы разышліся ў бачаннях еўраатлантычнага супрацоўніцтва з Валерыем Кавалеўскім? Ну, на жаль, для журналістаў, якія некалькі разоў запытывалі яшчэ да вас, тут няма скандалаў, інтрыг, даследаванняў, расследаванняў і гэтак далей. Вось. А калі пашукаць? Калі пашукаць, то ўсё можна заўсёды знайсці. Галоўнае пры пошуках не выйсці на саміх сябе. Вось. Але ж тут все досыць празаічна. Апошнім часам я прымаў вельмі няшмат удзелу у дзейнасці агенцыі па цэламу шару абставін, як і асабістых, так і вельмі такой напружанай уключанасці ў свае асобныя праекты, якімі мне пашчасціла займацца і ад якіх я больш залежу як у прафесійным сэнсе, так і ў эканамічным, гэта таксама нельга адмаўляць. Вось, і тут трэба было прызнаць рэчаіснасць, тое, што я не прымае больш актыўнага ўдзела і выйсці у тым ліку і выскочыў з... Ага. Да-да-да, калі ласка, там что-то нейкі такі трошку затык атрымаўся. Так, я казаў, што я мусіў выйсці з праўлення гэтай арганізацыі, бо гэта таксама патрабавала пэўных высілкаў і часу з пункту гледжання той жа бюракратыі, і такім чынам ужо фармальна я паставіў кропку у супрацоўніцтве з агенцыяй еўраатлантычнай супрацы. Магчыма, нават шматкроп'е, бо, магчыма, недзе ў будучыні будзе нейкая супраца далей, але на дадзены момант я ўсё ж такі, як я пісаў у сваім допісе на сваёй прыватнай старонцы, я хачу засярэдзіцца ўсё ж такі на сваіх прыватных праектах, якія я лічу больш перспектыўнымі і паспяховымі ў будучыні. Ага, заінтрыгаваў у любым выпадку. Цікава, што ж это за праекты, якія могуць быць больш перспектыўныя ў будучыні, чым праект агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Відаць, магчыма, з той у тым ліку нагоды, што пра еўраатлантычнае супрацоўніцтва на сённяшнім этапе казаць даволі складана, бо ў такім дзіўным стане яно знаходіцца. Вось, давайте ўсё ж такі пра гэтыя еўраатлантычныя, але больш прыземленыя і блізкія нам у тым ліку тэмы і пагаворым. Але пачнем з сённяшняй навіны. Дакладней, сёння выйшла інтэрв'ю Міколы Статкевіча нямецкай газеце Die Zeit. І сярод іншага ён узгадывае сітуацыю, калі ён на мяжы выйшаў, фактычна сілай, там выбіўшы дзверы з аўтобуса, на якім яго лукашэнкаўскі рэжым спрабаваў выкінуць з краіны у Літву. І вось на мяжы ён, выбіўшы шкло, выбіўшы дзверы, выйшаў і вярнуўся на тэрыторыю Беларусі. Гэтае фота, дзе ён сядзіць там на парапеціку каля памежнага перахода, было вельмі такім знакавым, шмат хто яго бачыў. Але я да чаго? Ён расказвае, што як толькі ён вярнуўся на тэрыторыю Беларусі, да яго падышлі супрацоўнікі КДБ у суправаджэнні з амерыканскім дыпламатам. І амерыканскі дыпламат спрабаваў угаварыць Статкевіча
Статкевіча ўсё ж таки пайсці назад у аўтобус і каб ён выехаў у Літву. І Статкевіч кажа: я ім сказаў: вам ведь патрэбная толькі хорошая піар-карцінка, а я ради гэтага павінен адмовіцца ад сваёй радзімы. Гэтага я дакладна не зраблю. Вось тут словы про піар-карцінку. Ну, гэта не паліткарэктнае выказыванне, ну такое на эмоцыях чалавека, які не хоча выязджаць і пакідаць краіну. Ці сапраўды вот калі сёння рэальна ацэньваць усё, што адбывалася, гэта і рабілася сапраўды для вот прыгожай піар-карцінкі на карысць Дональда Трампа? Так, ну мы тут мусім все ж таки зрабіць пэўную зніжку. Ужо шмат часу прайшло з тых падзеяў, і зразумела, што ўсе удзельнікі гэтага працэсу былі, ну, можна сказаць, што на нервах. Зразумела, што і сам спадар Статкевіч меркавана не чакаў вось гэтага працэсу вывозу з тэрыторыі Беларусі. Безумоўна, пэўныя кампаненты таго, што гэта з'яўляецца мерай устанаўлення кантакту, налажвання кантакту з афіцыйным Мінскам, тое, што называецца confidence building measure, безумоўна, ёсць. То бок гэта кампаненты больш вялікага працэсу, але ж я б гэта ўсё не звадзіў да нейкага піяр, не ведаю, эфекта, бо калі б там быў толькі піяр, я лічу, што амерыканскія дыпламаты не рабілі бы столькі вельмі складаных высілкаў. Гэты працэс не быў бы такім доўгатэрміновым, паступовым, і яны б не трацілі сваю энергію і час, калі б хацелі зрабіць нейкі танны піяр. Ну, безумоўна, ёсць іншыя спосабы неяк пакіярыцца альбо штосьці такое. Я лічу, што спадар Статкевіч зрабіў гэтую заяву, так будучы неяк ўсё ж таки на нервах. Ну, зразумела, такое адбываецца не кожны дзень у жыцці. Вось, але ж таксама я не лічу, што вось гэта абвінавачанне у танным піяры амерыканскай дыпламатыі тут является заслуженным, бо ну, літаральна ўсё ж таки амерыканская дыпламатыя зрабіла вельмі шмат для беларускіх дэмакратычных сілаў, каб і лідары дэмакратычнага руху, і сам Мікола Статкевіч, і іншыя выйшлі за краты. І мы можам сказаць ужо вось цягам гэтага году, што дэмакратычныя сілы сталі аднім з галоўных бенефіцыяраў того, што лідары пратэснага руху 2020 года выйшлі за кратаў. І вось як сам беларускі дэмакратычны рух скарыстаўся вось тым, што гэтыя людзі выйшлі за кратаў, вось гэта ўжо больш такое складанае комплекснае пытанне, і было б цікава паглядзець на, ведаеце, такія комплексныя зрухі, якасныя зрухі у дэмакратычным руху, калі ўсё ж таки гэтыя людзі, якія натхнялі беларусу ў 2020 годзе, зноў апынуліся на волі. Мікола Статкевіч на тэрыторыі Беларусі, іншыя людзі ўсё ж таки ў нейкіх іншых бяспечных краінах. Наколькі змяніўся сам беларускі дэмакратычны рух, як амерыканская дыпламатыя, як амерыканскае чынавенства разлічвала, як зменіцца беларускі дэмакратычны рух, вось як беларусы скарыстаюцца, як ён узмацніцца ў такой доўгатэрміновай перспектыве. Ну і апошняе, безумоўна, я лічу, што тут відавочна і для тых жа амерыканскіх дыпламатаў, якія суправаджалі гэты вываз, відавочным з'яўляецца тое, што Беларусь не з'яўляецца ў дадзены момант бяспечнай краінай, асабліва для людзей з такімі жудаснымі тэрмінамі за кратамі, з захворваннямі, з пагоршаным станам здароўя. Ну і безумоўна тое, што шмат для каго апынуцца ў бяспецы, гэта безумоўна было б значна большай альтэрнатывай, значна лепшай альтэрнатывай, чым ўсё ж таки паддавацца нейкім эмоцыям.
Ну сапраўды там далей нямецкі журналіст удакладніў у спадара Міколы, ці вот не была гэтае яго рашэнне, такое яго такія яго паводзіны спробай сарваць дамоўленасці паміж Лукашэнкам і амерыканскім бокам. І Статкевич адказаў: не, гэта было асабістае рашэнне, я ж не жывёла, якой можна гандляваць. То бок ён, як хутчэй за ўсё дасведчаны палітык, які ведае, что не першы ж цыкл ужо таких гандляў палітвязнямі паміж Захадам і Лукашэнкам. Ён ведаў, что відаць у выніку нейкага гандлю, нейкіх дамоўленасцяў гэта вызваленне адбылося, але сыходзячы з яго словаў, ён не ставіў жаданне гэтую дамоўленасць сарваць. Гэта было яго с аднаго боку можа эмацыйна, з другого прынцыповае рашэнне, что ён павінен, асабіста ён павінен застацца у Беларусі, а іншае как бы як ёсць, так ёсць. Ну так я так зразумеў з яго словаў. Дамоўлены, і тут мы вот выйдзем, можа быць, на тэму дамоўленасцяў. Вось гэты працяг нейкай там дамоўленасцяў, яны і ёсць, яны развіваюцца. Мы выходзім у рэшце рэштаў на гэты биг-дил, які ўжо ўсім ужо аскоміну набіў. Так, до апошняга я ўсё ж таки хацеў бы дадаць, што відавочна, што спадар Статкевич дакладна не хацеў пакрыўдзіць амерыканскіх дыпламатаў, якія займаліся гэтым працэсам. І безумоўна відавочна, што ён разумеў нейкія добрасумленныя памкненні іх. Але ж яго прыклад, я лічу, падняў вельмі важнае пытанне магчымасці людзей самім абіраць, ці ім заставацца ў краіне ці не. І па нейкім ускосным дадзеным, то бок параўнаючы папярэднія вывазы людзей з тэрыторыі Беларусі і тое, што было ўжо пасля спадара Статкевича, мы можам зрабіць выснову зноў-такі па нейкім такім ускосным прадметам, што яго прыклад стаў такім штуршком у бок таго, каб амерыканцы абмяркоўвалі з Мінскам таксама магчымасці гэтых людзей пакідаць у Беларусі і іх пакідаць у Беларусі некую больш-менш у спакоі. Зноў-такі відавочна, што гэта не можа быць 100% гарантый бяспекі, як гэта, напрыклад, было б у еўрапейскім звязе, не ведаю, там у Злучаных Штатах і гэтак далей. Але ж ўсё ж такі гэта хутчэй за ўсё было нейкім штуршком да таго, каб амерыканцы паглядзелі яшчэ праз гэтую прызму і падымалі гэтае пытанне ў сваіх перамовах з Менскам. Што ж тычыцца гэтага перамоўнага трэку, сапраўды мы апошнім часам не бачым, не чуем неяк шмат навінаў па гэтаму накірунку. Апошнім часам гэта была навіна, як амерыканцы прыпынілі санкцыі на нейкую дачку БМЗ, досыць маленькую, але ж зарэгістраваную ў Злучаных Штатах. То бок зноў-такі мы можам зрабіць выснову, што тут ідзе гаворка не пра зняццё персанальных санкцыяў з Лукашэнкі альбо нейкі, не ведаю, сцерцеля там кагосьці яшчэ, а пытанне ідзе ўсё ж такі пра нейкі гандаль, нейкая эканамічныя санкцыі, у якіх зацікаўлены Мінск і на якія гатовы пайці Злучаныя Штаты пры ўмове таго, што гэта не з'яўляецца тымі тэхналогіямі, якія могуць выкарыстоўвацца ў тым ліку Расія ў вайне ва Ўкраіне. Адначасова з гэтым, амаль што адначасова з гэтым, мы ўбачылі справаздачу спадара Рыбакова альбо гэтую нараду са спадаром Рыбаковым у Лукашэнкі. Зноў-такі мы мусім заўважыць вельмі важную прыкмету, што там не прысутнічаў кіраўнік Рыбакова, міністр замежных справаў, што з'яўляецца з пункту гледжання нармалёвай бюракратыі, не ведаю, нармалёвага таго, як мусяць працаваць працэсы ў нармальнай дзяржаве. Ўсё ж такі там пры справаздачы, нават пры справаздачы аднаго з амбасадараў, прадстаўнікоў Беларусі за межы, мусіць прысутнічаць яго непасрэдны кіраўнік. Але ж зноў-такі мы бачым, што гэтым працэсам займаецца наўпрост
адміністрацыя Лукашэнкі, хутчэй за ўсё хтосьці яшчэ з сілавога блоку, а міністр замежных спраў, увогуле міністэрства адыгрывае такую больш тэхнічную функцыю. Але ж зноў-такі вось гэтыя досыць такія скромныя сігналы нам нагадваюць пра тое, што гэты працэс ідзе, але ж хутчэй за ўсё тое, што ён сутыкаецца з і лагістычнымі складанасцямі і бюрократычнымі складанасцямі. Ўсё ж такі у Злучаных Штатах сістэма працуе у пэўных накірунках досыць павольна. Калі мы разглядаем нават вось увесь тот спіс патрабаванняў, увесь тот спіс жаданняў, якія агучваліся альбо абмяркоўваліся абодвумі бакамі вось падчас папярэдніх перамоваў, мы можам заўважыць, што вось яны сутыкнуліся з тым, што наступныя крокі з'яўляюцца значна больш складанымі ў выкананні, што патрабуе і такой велізарнай падрыхтоўкі і падключэння значна большых рэсурсаў, у тым ліку з пункту гледжання амерыканскага дзярждэпа, нават там не кажучы пра Беларусь, да кіраўніцтва якой, безумоўна, зараз вельмі няшмат даверу, і безумоўна амерыканцы мусяць, і я лічу, што выкарыстоўваюць вельмі шмат інструментаў кантролю і пераправеркі тых ці іншых крокаў, якія прымае Мінск, у тым ліку адсочваючы пэўны час пасля нейкіх зменаў, ці гэты змены з'яўляюцца нейкімі доўгатэрміновымі, ці яны ўсё ж такі так зарабіліся на 3 дні, а потым ўсё ж такі все вярнулася як было. Ну, напрыклад, тут мы можам взяць тыя ж самыя славутыя рэтрансляторы на мяжы з Украінай, якія спачатку патрабавалі выключыць, потым хтосьці казаў, што іх ввогуле не было, потым хтосьці казаў, што іх ввогуле знішчылі, падарбалі, хтосьці казаў, што іх выключылі, а потым, ну, вось мы бачым, што іх включылі зноў. То бок, безумоўна, вось гэтыя інструменты кантролю таксама патрабуюць часу, нават не кажучы пра больш складаныя пытанні, ну, вось, што таксама падкрэслівалася амерыканскай дэлегацыяй, напрыклад, адкрыццё нейкай працы амбасады ЗША ў Мінску, што з'яўляецца у пэўным сэнсе такім бюрократычным і лагістычным кашмарам для амерыканскага дзярждэпу, калі мы трымаем у галаве вось усе складанасці з пункту гледжання бяспекі зараз у беларускай сталіцы. Я, можа быть, трошку вярнуся яшчэ на ўздагон да гэтага інтэрв'ю Міколы Статкевіча. Справа ў тым, што ён кажа пра тое, што да гэтага часу яму незразумелы і невядомы яго статус, што нібыта яго памілавалі, і пра гэта нібыта вот казалі па БТ, але ніякіх дакументаў у яго няма. Увогуле, как бы, ён кажа, што мой статус незразумелы, можа быть, мяне просто адпусцілі, выпусцілі з турмы, каб ён мог паправіць на волі сваё здароўе, як дактары скажуць, ну, што больш-менш аднавіўся, яго ізноўку вернуць у турму. І вось гэтая сітуацыя, калі ён агучвае, прычым праз заходнюю прэсу, незразумеласць свайго статусу па выніку дзеянняў, якія былі прадпрынятыя, зробленыя амерыканскай дыпламатыяй. То бок, фактычна, тое, што у якім стане зараз, у якой сітуацыі становішча зараз Статкевіч, гэта, ну, груба кажучы, плевок у бок Вашынгтона з боку лукашэнкаўцаў. Ці будзе нейкая рэакцыя і ўвогуле чаго чакаць? Слухайте, ну, я б тут на гэта паглядзеў трошачкі праз іншую прызму, бо мы не ведаем і на дадзены момант дакладна не можам ведаць аб месцы тых перамоваў, якія вяліся перад гэтымі вызваленнямі, тых умовы, якія прапаноўвалі альбо, не ведаю, патрабавалі Злучаныя Штаты для гэтых людзей. Хутчэй за ўсё, па вось таму, як гэта адбывалася, розныя, у кожны раз гэта было трошачкі па-рознаму, мы бачым, што нейкага такога дакладнага механізму з нейкімі дакладнымі умовамі, у тым ліку прававымі, Злучаныя Штаты не патрабавалі. Хутчэй за ўсё, патрабаванне было значна больш простае. Гэтыя людзі мусяць апынуцца на волю. Вось, у якім прававым статусе, якія паперы, якога колеру гэтай паперы мусяць там ім быць выдадзенай на рукі і гэтак далей,
Я не лічу, але ж зноў-такі я не магу на дадзены момант ведаць, гэта маё асабістае меркаванне, што гэта было нейкім галоўным зместам перамоваў наконт вызвалення гэтых людзей. Хутчэй за ўсё, значна больш змястоўны гандаль шоу наконт спісаў палітвязняў, хто мусіць выходзіць, у якой колькасці, што зноў-такі з майго пункту гледжання з'яўляецца значна больш важным пытаннем, колькі людзей выйдзе з-за краты, акажуцца ў бяспецы, якім прадоставіцца права застацца ў Беларусі, але ж таксама і выехаць у бяспечную краіну. Тое, што Злучаныя Штаты у той момант не патрабавалі нейкага дакладнага прававога статусу альбо, не ведаю, нейкіх дакладных папераў для вызваленых палітвязняў, гэта я лічу значна больш верагодным, бо ўсё ж такі з пункту гледжання прыярытэтаў, з пункту гледжання уратавання жыццяў гэтых людзей, якія знаходзіліся у жудасных умовах за кратамі у Беларусі, ўсё ж такі галоўнае было іх адтуда выцягнуць як мага хутчэй, а не падаўжаць гэтыя перамовы яшчэ на месяцы, вырашаючы, у якім прававым статусе гэтыя людзі мусяць знаходзіцца. Ўсё ж такі я лічу, што амерыканская дыпламатыя ў той момант зыходзіла ўсё ж такі з такой больш гуманістычнай рамкі, чым з легісцкай, і на мой асабісты густ гэта ўсё ж такі таксама з'яўляецца больш таким больш дакладным, больш зразумелым падыходам у дадзенай канкрэтнай сітуацыі. Але ж зноў-такі мы мусім нагадаць таксама пра тое, што спадар Статкевіч у пэўны момант знік, ён хутчэй за ўсё апынуўся зноў за кратамі ў Беларусі, але ж зноў-такі я лічу, што праз перамоўны працэс Злучаных Штатаў ўсё ж такі змог апынуцца на волі і у пэўным сэнсе ад яго адсталі, бо зноў-такі да лукашэнкаўскага рэжыма змаглі данесці так больш добра асэнсаваныя, больш падрабязна умовы таго, што людзі мусяць апынуцца не за кратамі, іх мусяць пакінуць у спакоі. Так, і калі гэтыя людзі маюць настолькі моцны намер застацца ўнутры краіны, яны могуць мець магчымасць застацца ў Беларусі. Але ж адначасова з гэтым зноў-такі мы мусім паглядзець, як працуе беларуская сістэма. То бок гэта не дзяржаўная сістэма у такім класічным сэнсе, то бок рашэнні прымаюцца не з пункту гледжання нейкіх заканадаўчых норм, нейкіх бюрократычных працэдур, а мы выпусцілі чалавека, таму што мы яго выпусцілі, таму што хтосьці вырашыў, што ён мусіць апынуцца на волі, нават не правёўшы нейкай, не падрыхтоўшы бюрократычнай працы, ні пасля не выправіў гэтай памылкі. Выпусцілі і выпусцілі. Гэта зноў-такі сігнал, што Беларусь у пэўным сэнсе не з'яўляецца у класічным сэнсе краінай, якая падпарадковваецца нармальнаму ладу жыцця, таму як краіны працуюць і мусяць працаваць у 21 стагоддзі, а ўсё ж такі з'яўляецца такой класічнай персаналісцкай аўтакратыяй, для якой рашэнне таго, як Лукашенко дамовіўся за чаркай з коўлам пасля палуначы, іграе значна большую ролю, чым нейкія працэдуры. Тут зноў-такі можам параўнаць са Злучанымі Штатамі, для якіх дзеля таго, каб прыпыніць санкцыі на нейкую дачку БМЗ, трэба прайсці натуральны бюрократычны ад. Я звярнуся яшчэ раз да тэмы такой верагоднай будучыні гэтага перамоўнага трэку, спасылаючыся праз выказванні наших папярэдніх спікераў. У нас быў у эфіры Аркадь Мошас, які
ну по сваёй традыцыі вельмі скептычна ставіцца да будучага гэтых перамоваў, сказаў, што калі яшчэ раз мы дачакаемся, што Коул прыедзе ў Мінск, то па-першае, прарыву там і вызвалення вялікай колькасці людзей чакаць не даводзіцца, а ўвогуле верагодна, што гэта можа быць і будзе апошні візіт, а там глядзіш бліжэй да восені і ўвогуле пра гэты перамоўны трэк забудзецца. Менш пессімістычная у гэтым сэнсе была Роза Турарбекова, якая лічыць, што гэты трэк будзе працягвацца, але па-першае, ну таксама яна згодна, што вялікай колькасці вызваленых чакаць не даводзіцца, там пра як там хацелася б там 300 ці 500 ці 800, а то і ўсе каб выйшлі на волю, такога не будзе. З другого боку, яна кажа, што з-за сітуацыі ахалоджання адносінаў з Масквой, з-за таго, што пераключылася увага Трампа асабіста і ўсёй яго адміністрацыі на выбары і ўнутраныя працэсы ў Амерыцы, безумоўна, мала цікавы стала вось гэты перамоўны трэк. І ўсё больш скіравана зараз вся увага, ну калі не да Ірана, то безумоўна на унутры амерыканскую павестку, дзе больш важныя тэмы гэта колькі каштуе бензін, чым колькі палітвязняў беларускіх выйшла на волю, ну і безумоўна змаганне Трампа с неокамуністамі, с левакамі, ну ці, прасцей кажучы, са сваімі апанентамі дэмакратычнай партыі. Як вы ацэньваеце ўсе гэтыя весь гэты спектр, што я зараз апісаў? Так, ну, калі абіраць, безумоўна, падыход і меркавання Розы Маратаўны мне тут значна бліжэй, але ж зноў-такі, калі вы запытваецеся майго меркавання, я лічу, што тут трошачку для нас неправільна, што ли, казаць вось пра нейкія верагоднасць і неверагоднасць вялікага вызвалення. Так. На апошні, пазаапошні, альбо там не ведаю які па чарзе, нават калі выйдзе адзін чалавек за краты, гэта ўжо поспех амерыканскай дыпламатыі. То бок мы за апошні год досыць моцна прызвычаіліся да вялікіх вызваленняў. Я мушу нагадаць, што за апошнія гады, вось літаральна за 5 год, ні краіны Еўропы, ні папярэдняя адміністрацыя Злучаных Штатаў не дамагліся такіх значных поспехаў у вызваленні закладнікаў Беларусі, як гэта атрымалася у бягучай перамоўнай каманды Дональда Трампа. То бок нават калі гэта будзе адзін чалавек, то безумоўна не трэба казаць, што гэта некая параза, таму што гэта не 300. Я лічу, што гэта такі трошачку людожоўскі падыход. Па-другое, ўсё ж такі мы мусім звярнуць увагу, што вось гэтыя чуткі, гэтыя спекуляцыі наконт таго, што працэс перамоваў паміж Злучанымі Штатамі і Лукашэнкам спыніўся, праваліўся і гэтак далей, ён цягам усей вясны, лета таксама агучваецца. Мы гэта чулі праз вельмі такую неёмкую, неўдалую камунікацыю офіса Святланы Ціхановскай, які быў абвергнуты літаральна ў тыя ж самыя суткі. Я ведаю меркаванне спадара Мошаса, які кожны раз кажа пра тое, што гэты працэс спынены, ён праваліўся і гэтак далей. Вось чамусьці ад амерыканскай дэлегацыі спадара Коула асабіста, вось ад амерыканскага чынавенца мы кожны раз кажам, што не, ён працягваецца. Вось, я лічу маё меркаванне у тым, што мы ўсё ж такі тут мусім давяраць амерыканскаму чынавенству, нейкім такім ускосным альбо неускосным прыкметам з боку беларускага рэжыма, які там можа прымаць тыя ці іншыя дзеянні ў бок амерыканцаў альбо змяняць сваю рыторыку, а не казаць, што гэты працэс праваліўся толькі таму, што я лічу, што ён праваліўся. Я лічу, што гэта такая не вельмі дакладная спекуляцыя, не вельмі добра абгрунтаваная, будуецца толькі на меркаванне на тым ці іншым таго ці іншага эксперта, альбо падабаецца яму Дональд Трамп ці не.
Вось да таго зноў-такі мы бачым, што гэты трек запаволіўся, значна запаволіўся. Безумоўна, Злучаныя Штаты разлічвалі, і гэта было літаральна бачна праз тыя заявы іх перамоўнай групы, што яны разлічвалі, што ён пойдзе значна больш эфектыўна, значна больш актыўна. Я б не звязваў наўпрост гэты працэс з амерыканскай унутранай павесткай. Так, безумоўна, уплыў і цікавасць адміністрацыі змянілася цягам часу, і вось падчас гісторыі ў Венесуэле і падчас вось той гісторыі, якая зараз адбываецца на Блізкім Усходзе, вайны Расіі ва Ўкраіне, таго, што адбываецца у тым ліку ў стасунках Злучаных Штатаў з еўрапейскімі партнёрамі, ну і безумоўна на амерыканскай внутрапалітычнай павесткі, але ўсё ж такі у Дзярждэпе працуюць сотні людзей, і безумоўна там ёсць ўсё ж такі людзі, якія працуюць менавіта па Беларусі альбо па нашым рэгіёне, і безумоўна яны не ўключаны, не ведаю, у адсочванне праймеры з дэмакратычнай партыі і гэтак далей. То бок усё ж такі там ёсць людзі, якія мусяць і працуюць па нашаму накірунку. Зноў-такі я лічу, што беларускай публіцы трэба набрацца трошачку цярпення і ставіцца з пэўнай павагай і цярпеннем да намаганняў амерыканскай дыпламатыі, бо літаральна, зноў-такі паўтару свой поінт у тым, што беларускі дэмакратычны рух з'яўляецца зараз галоўным бенефіцыярам того, што гэтыя людзі апынуліся не за кратамі. Вось. Тое, што з цягам часу засталося менш за паўгады, ужо падаецца, што агучаныя рамкі того, што до конца года мусяць выйсці ўсе, тое, што агучыла амерыканская дэлегацыя, гэта ўсё больш падаецца занадта аптымістычным. Гэта сапраўды так. Але ж я не лічу, што мы мусім тут занадта сурова ацэньваць іх працу альбо таго, што яны робяць нешта кепска альбо не добрасумленна ў гэтым накірунку. Антон, я удакладню таким чынам, калі зараз мы бачым запавольванне працэсаў, там ці як там страту цікавасці, там ці як там не назваць, то гэта не таму, што сапраўды сваю увагу Трамп, асабіста Трамп перакінуў на іншае, там на Іран, там я не знаю, на Грэнландію, на кошт паліва у ЗША, там ці яшчэ на праймерс і на выбары у это самае унутры ЗША, а таму менавіта што нейкія ўзніклі праблемы у перамовах гэтых вось кулуарных, ціхіх, там як не назваць, менавіта з Лукашэнкам, менавіта з Мінскам. Вось там не знаходзіцца паразуменне, і таму ёсць запавольванне, а не таму, што там вот Трамп цікавіцца зараз больш вайной в Іране, чым вызваленнем беларускіх палітвязняў. Не зусім так, спадар Зміцер. Я зноў-такі падкрэслю тое, што я казаў на самым пачатку. Я лічу, што зараз абодва бакі падышлі вось да тых крокаў, якія з'яўляюцца значна больш складанымі як для лукашэнкаўскага рэжыма, так і для Злучаных Штатаў. Лагістычна, бюрократычна і гэтак далей. Гэта, хутчэй за ўсё, сведчанне не таго, што там яны сутыкнуліся з нейкім узаеманепаразуменнем і гэтак далей. Гэта, хутчэй за ўсё, сведчанне таго, што гэтыя крокі мусяць быць значна больш так доўгатэрмінова падрыхтаваныя, што не тычылася, напрыклад, там зняцця санкцый з Белаві. Можам узгадаць, вось колькі крыку было, калі здымалі санкцыю з Белаві, што ўся Расія адначасова вось карыстаецца гэтым вакенцам, і адразу там усе вырабнікі расійскія набудуць праз Белаві усе патрэбныя ім кампаненты. Прайшоў хутка ўжо год, штосьці вось не падаецца, што гэта сапраўды так. Адначасова з гэтым я лічу, і тут мы можам спасылацца зноў-такі на наўпроставыя цытаты амерыканскага чынавенства, тое, што казалася
на публіцы, напрыклад, тым жа спадаром Келагам, што Беларусь разглядаецца праз рамку рэгіянальнай бяспекі. І тое, што зараз адбываецца ў тым ліку ва ўкраіне, тое, што зараз там змянілася рамка гэтай вайны, яна перамясцілася больш у Расію, вось гэтыя украінскія діпстрайкі, яны значна змянілі, нават можна сказаць, што спынілі перамоўны працэс паміж Крамлём і Банкавай, у тым ліку, што не можа не ўплываць на тыя падыходы, якія амерыканскае чынавенства выкарыстоўвае адносна Мінска, бо тое, што і сам Лукашенко наўпрост сказаў, і тое, што казалі амерыканскія дыпламаты, тое, што іх перш за ўсё цікавіць сітуацыя ў рэгіёне, бяспека ў рэгіёне, і вось гэтыя значна большыя працэсы, якія тут я не хачу пераменшваць вось важнасць жыцця людзей, які выйшлі за кратаў праз гэтыя перамовы, але ж таксама мы мусім даваць себе справаздачу ў тым, што ўсё ж такі там абмяркоўваліся такія значна працэсы, у тым ліку звязаныя з расійскай інфраструктурай на тэрыторыі Беларусі, перадачу выведкай інфармацыі і гэтак далей. То бок змены ў рэгіёне ў тым ліку не маглі не паўплываць на тое, як праз якую рамку і праз якія умовы Вашынгтон падыходзіць вось да тых ці іншых перамоваў з рознымі краінамі, у тым ліку і з Беларусю. Адначасова з гэтым мы мусім і параўнаць гэта з тым, як адбываюцца перамовы спадароў Уіткафа і Кушнера ў Крамлі з Владзімірам Пуціным, літаральна безвынікова, і у тым ліку мы не мусім скідаваць з рахунку тое, што Расія не вельмі зацікаўлена ў тым, каб Лукашенко вёў нейкія сепаратныя перамовы з кім заўгодна, з Польшай, з Еўразвязам, са Злучанымі Штатамі, і Расія будзе рабіць усё магчымае, каб зрываць аніякія перамовы, дзе яны не удзельнічаюць наўпрост і будуць разглядаць гэта як сепаратныя перамовы ў сябе за спіной. Ну і безумоўна, тут Злучаныя Штаты ўсё ж такі гуляюць у досыць складаную гульню з рэжымам Лукашэнкі і Крамлём, які мае велізарны кантроль над ім асабіста, над яго адміністрацыяй і вось над усім тым апаратам бяспекі ўнутры Беларусі. Але калі звяртацца да тэмы бяспекі і чаго па выніку гэтых перамоваў, гандлю, дамоўленасцяў вот у пытанні бяспекі з беларускага пункту гледжання, у дачыненні з Беларусі дасягнулі амерыканцы? Слухайте, гэта вельмі хітрае пытанне, і я лічу, што дакладна мы не мусім чакаць, што ані амерыканцы, ані рэжым Лукашэнкі не будуць раскрываць склад гэтых перамоваў альбо тое, што дамовілася. Зноў-такі, з пункту гледжання Расіі ўсё, што Лукашенко робіць з амерыканцамі, гэта нейкія сепаратныя перамовы. Безумоўна, ён там будзе супакойваць Пуціна і гэтак далей, але ж ўсё ж такі гэта штосьці, што адбываецца не з удзелам расейцаў за сталом, азначае, што вось галоўны памагатар Крамля, вось хаўруснік Пуціна вядзе нейкія асобныя перамовы з імперыяй зла і вось і гэтак далей, як іх там называюць на расійскім тэлебачанні. То бок было б вельмі дзіўна, калі б лукашэнкаўскі рэжым альбо самі амерыканцы раскрывалі склад гэтых перамоваў, бо тады яны б выглядалі наўпрост бессэнсоўнымі. Казаць о том, што не ведаю, Беларусь пагадзілася предоставлять выведковую информацию альбо радыёлакацыйную информацию суседнім краінам Літве, Польшчы, камусьці яшчэ пра дроны, якія ляцяць праз тэрыторыю Беларусі і падаюць каля Варшавы, і вось пра гэтую радыёлакацыйную, інфармацыю рэжым Лукашэнкі пагадзіўся перадаваць. Безумоўна, гэта не мусіць ніякім чынам спадабацца Владзіміру Пуціну, і безумоўна і Лукашенко, вось і яго апарат у той жа момант, калі гэта стане публічным, атрымаюць па галаве з Крамля альбо там нейкім чынам ім таксама зробяць непрыемна. То бок мы не мусім чакаць, што склад гэтых перамоваў, змест
змест гэтых перамоваў будзе публічным альбо адразу, альбо ў нейкай такой кароткатэрміновай перспектыве. Гэта зноў-такі вельмі такі тонкі працэс, да якога не трэба чакаць. Безумоўна, ваша праца іншых журналістаў даведавацца вось нейкія падрабязнасці, гэта цалкам зразумелы падыход, але ж мы мусім вось даваць справаздачу ў тым, што хутчэй за ўсё абодва бакі зробяць усё магчымае, каб змест гэтых перамоваў не стаў публічным, бо ад гэтага залежыць у тым ліку паводзіны агентаў расійскага ўплыва ўнутры Беларусі. Зразумела. Ну і на завяршэнне, Антон, можа быць, у звязку з тут как бы два аспекта, але у звязку з вось гэтымі рэгіянальнай бяспекай пытаннямі, як тады ўспрымаць дзеянні ЗША? С аднаго боку, да, яны аднавілі зараз, вот як кажуць, абменьвацца, пастаўляць дадзеныя выведкі украінскаму боку, якія былі пэўны час спыненыя. З другого боку, с ракетами до Пэтріот вялікая праблема, і Трампа уже нават не 7, а сколькі там 28 тыдняў то самое на один дзень, то дае, то не дае, то яшчэ што-небудзь. Усё ж таки чаго чакаць у гэтым накірунку і ў другім накірунку, які прагнозы па вось гэтых выбарах, у тым сэнсе, што калі будзе пройгрыш у рэспубліканцаў, як зменіцца стаўленне Трампа? Дзякую. Вельмі складаныя пытанні, бо яны патрабуюць такого, ведаеце, заглядывання ў будучыню ў пэўным сэнсе і пэўнага такого ўзросту спекуляцыі, але ж сапраўды давайте паспрабуем. Зноў-такі, давайте я пачну з апошняга вашага пытання, з другого пытання. Зараз у Злучаных Штатаў пачалася вось ужо на 100% актыўная выбарчая кампанія прамежкавых выбараў у Кангрэс, падчас якой, я мяркую, мы убачым вельмі шмат досыць непрыемных скандалаў і з боку рэспубліканскай партыі, бо мы бачым парушэнне партыйнай дысцыпліны. Так, яна існувала не толькі там, альбо існуе не толькі ў камуністычных рэжымах, але ж пытанне партыйнай дысцыпліны існуе і ў амерыканскім кангрэсе. Мы бачым, што няма вось гэтай яднання рэспубліканцаў вакол падыходаў Дональда Трампа. З пункту гледжання дэмакратычнай партыі мы бачым яшчэ горшае становішча, то бок мы бачым літаральны канфлікт вось старых элітаў дэмакратычнай партыі і ў пэўным сэнсе бунт маладых дэмакратаў, якія маюць у пэўным сэнсе такія неканвенцыянальныя падыходы да вырашэння сацыяльных праблем, якія, безумоўна, існуюць у амерыканскім грамадстве у тым ліку, яны існуюць паўсюль. Вось гэтыя неканвенцыянальныя падыходы, так вельмі асцярожна іх назову, яны даюць падставы і Дональду Трампу, і іншым прадстаўнікам рэспубліканскай партыі называць іх камуністамі, бо літаральна гэта вельмі такія цікавыя падыходы, да якіх Злучаныя Штаты не прызвычаіліся вось апошнія гады. Літаральна апошняя вось барацьба з камуністамі гэта часы Рэйгана, вось, і мы ведаем, чым гэта скончылася і як працавала рэйганоміка. На дадзены момант вельмі складана сказаць, ці дакладна рэспубліканская партыя атрымае паразу. Бо калі скандалы ў дэмакратычнай партыі будуць нарастаць, калі вось рыторыка самого Дональда Трампа ў бок кандыдатаў з боку дэмакратаў будзе больш пабудаваная на нейкіх фактах, вось на тых такіх сацыяльных, сацыялістычных падыходах, будзе абгрунтавана на фактах, то сапраўды у рэспубліканскай партыі яшчэ застаецца такі велізарны шанец захаваць большасць у кангрэсе. Тады курс Дональда Трампа будзе захаваны на яшчэ 2 гады. Гэта будзе тычыцца і міграцыйнай палітыкі, які вось
па навінах апошніх тыдняў мы бачым, што закранаюць і беларусаў унутры Злучаных Штатаў, і безумоўна гэта будзе тычыцца і саміх вось самой знешняй палітыкі, якая перш за ўсё унутры Злучаных Штатаў з'яўляецца працягам унутранай палітыкі, а не наадварот. Што тычыцца падыходаў наконт вайны Расіі ва ўкраіне, мы бачым тут пэўную паслядоўнасць. Кіраўнік амерыканскага дзярждэпа, каманда Дональда Трампа хочуць пасадзіць бакі за стол перамоваў. Яны хочуць убачыць і ў прадстаўніках Крамля, і ў камандзе Владимира Зеленскага нейкае жаданне дамаўляцца на нейкіх такіх практычных, прагматычных пунктах. І калі з боку Украіны паслядоўна мы бачым жаданне ўсё ж такі абмяркоўваць нейкія практычныя падыходы, мы адначасова бачылі пэўнае разачараванне ў пазіцыі Крамля, бо там раз ад разу амерыканцы чулі нейкія вось гэтыя гісторыі пра гісторыю Рюрикавічы і гэтак далей. Ці яны будуць далей спрабаваць пасадзіць за стол перамоваў, спыніць гэтую вайну нейкім чынам на нейкай там мяжы супрацьстаяння, з чаго яны пачыналі кадэнцыю Трампа на пачатку мінулага года. Вельмі складана зараз сказаць, але ж мы бачым, што пакуль яшчэ застаецца пэўная цікавосць. Чым больш будзе скандалаў і ўнутры Злучаных Штатаў, чым больш будзе напруга на Блізкім Усходзе, чым больш будзе узрастаць гэта супрацьстаянне з Кітаем, тым, безумоўна, у Злучаных Штатаў будзе ўсё менш і менш цікавосці у вырашэнні гэтага канфлікту, бо адзін з аргументаў, які Дональд Трамп выкарыстоўваў для сваёй аўдыторыі, каб атрымаць дадатковыя галасы, было тое, што я прымусіў еўрапейцаў плаціць за гэтую вайну. Мы не перадаем нічога бескаштоўна, за ўсё гэта плацяць еўрапейскія падаткаплатнікі. То бок уся зброя не перадаецца бескаштоўна, за гэта плацяць еўрапейцы, і вы, амерыканцы, на гэтым праз агульны амерыканскі бюджэт зарабляеце ў тым ліку. То бок вельмі верагодна, што калі не будзе ніякага жадання перш за ўсё у Крамлі сядаць за стол перамоваў, не ведаю, у трохкутніку нейкім, у тым ліку включаючы пазіцыю Злучаных Штатаў альбо включаючы еўрапейцаў, якія апошнім часам неяк актывізаваліся, тым менш у Злучаных Штатаў будзе цікавосці прасоўваць гэты падыход, і яны захочуць засяродзіцца толькі на тым, каб сказаць, мы зарабляем на гэтай вайне, і прабачце, на гэтым усё, гэтай праблемы еўрапейцаў на еўрапейскім кантыненце, яны мусяць перш за ўсё гэта вырашаць. Калі будуць нейкія зрухі, мы дапаможам. Неяк так. Дзякуй вялікі. Вось такі аналіз адносінаў будучых і сённяшніх паміж Мінскам і ЗША, і ўвогуле у нашым рэгіёне ад амерыканіста і палітычнага аглядальніка Антона Пеньковска. Дзякуй вялікі, Антон. Подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставце свае падабайкі, націскайце на званочак і расшырвайце, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.